Добрый день! Я объявляю новый конкурс. Конкурс молодых выканаўцаў на ударной установцы «Барабанный бит 2026». Умовы конкурсу. Конкурсант повинен показать умение компоновать и солировать на ударной установце при выканании пьесы у любым стиле з ансамблем альбо под фонограмму -1. Соло можна граць і асобным творам. Абмежаванне па часе акампанемент 4 хвіліны і соло 1 хвіліна. Для заадборачнага тура канкурсант абавязаны даслаць адрас свайго выступу ў YouTube і асабістыя дадзеныя. Прагляд відэо канкурсантах з 1 кастрычніка па 9 лістапада 26 года. У фінал праходзіць 10 удзельнікаў. Фінальны тур пройдзе 16 лістапада 26 году. Пераможцы конкурса узнагароджваюцца дыпломамі 1, 2 і 3 ступені з прысваеннем звання лаўрэата і ўручэннем прызоў. Заявкі прыймаюцца до 9 лістапада, абмежаванне па ўзросце 30 гадоў. Заявкі прашу дасылаць на маю паштовую скрыню sapegaaleksandr@gmail.com. До сустрэчы, сябры!